Припынак, аўтавакзал Маскоўскі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак – вуліца Філімонава. Прыпынак, вуліца Філімонава. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак – салон «Фантазія». Прыпынак, салон «Фантазія». Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак – станцыя метро «Усход». Прыпынак, станцыя метро «Усход». Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак – вучэбны корпус БПА. Прыпынак, вучэбны корпус БПА. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак – Альфа-радыё. Прыпынак, Альфа-радыё. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак – пасёлак Усходні. Прыпынак, пасёлак Усходні. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак – 4 КПП. Прыпынак, 4 КПП. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак – Акадэмгарадок. Прыпынак, Акадэмгарадок. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак – паварот на азярышча. Прыпынак, паварот на азярышча. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак – Кэч. Прыпынак, Кэч. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак – пасёлак Азярышча. Прыпынак, пасёлак Азярышча. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак – паварот на калодзішчы. Прыпынак, паварот на калодзішчы. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак – паварот на Глебкавічы. Прыпынак, паварот на Глебкавічы. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак – Каладзішчанскія могілкі, першыя варота. Прыпынак, Каладзішчанскія могілкі, першыя варота. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак – Каладзішчанскія могілкі, другія варота. Прыпынак, Каладзішчанскія могілкі, другія варота. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак – Каладзішчанскія могілкі, канцавая. Прыпынак, Каладзішчанскія могілкі, канцавая.